молитвы для Бога взнеси. Ратуй, коли уздымутся хвали, моцаю Божией свой разгроми. Заступник святый наш Михале, молитвы для Бога взнеси. Ратуй, коли уздымутся хвали, моцаю Божией свой разгроми. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Збираемся ў нядзельны дзень на святую імшу. Падчас сённяшняга Божага Слова мы пачуем запрашэнне ад Хрыста, каб мы былі добрымі распарадчыкамі тых дабротаў, якія атрымліваем ад Бога. Ахвяра святой імшы складаецца ў наступных інтэнцыях. Молимся за памерлага Анатолія, Ядвігу, Феліцыяна, Уладзіміра, Івана, Марыю, Галіну, Фёдора, Людмілу, Яўгенія, Анну, Андрэя, за душы, якія церпяць у чыстцы, за Марту Барташевіч, усіх памерлых сям'і Барташевіч. Молимся за памерлага Івана Янкоўскага. Просім для яго прабачэння ўсіх правінаў і грахоў, вечнага супакою ў нябесным валадарстве. Молимся за душы памерлых, якія церпяць у чыстцы, за душы памерлых сям'і Рослік, Янкоўскіх, Дем'янка, Рашко, Галец, Аніськовіч, Босых, за памерлага Святаслава Валадзько, за памерлага Красоўскага Васілія. Просім, каб добры Бог даў ім вечны адпачынак, а каб мы маглі годна скласці на свяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христос, змилуйся над нами. Христос, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вершинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословим
Змилуйся над нами, які бяришся ти, грохи світу. Прийми моління нашої, які сядеш пророчиця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Богу молиться. Амин. Молимся. Боже, Ты все наказы святого закону заснавал на любови до Тебе и ближних. Дай нам силы заўсёды выконваць Твою волю, каб мы могли досягнуть життя вечного. Праз Пана нашего Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живі і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги пророка Амоса. Послухайте, гэта вы, што ўціхаецца убогага і даводзіце да галечага беднага. Вы, якія кажаце, калі ж мяне час маладзіка, каб мы маглі прадаваць хлеб і шабат, каб маглі адчыніць засекі, паменшыць меру, павялічыць цану, сіклі і ашукаваць няправільным вагамі, каб купляць бедных за срэбра і убогіх, за пару абутку і прадаваць высілку збожжа. Пан пакляўся гонарам Якуба, што ніколі не забуду ніводнага з іхніх учынкаў. Гэта Слова Божие. Дзякуем Пану Богу. Хваліце Пана, які узносить убогого. Хваліце Пана, які узносить убогого. Хваліце слуги Пана, хваліце ім'я Пана. Няхай будзе ім'я Пана благословлено, цяпер і навеки. Хваліце Пана, які узносить убогого. Узвышаны Пан над усімі народами, понад небесами слава Ягоная. Хто подобний до Пана Бога нашого, який живе на вишинях, який схиляється, каб поглядеть на небо і землю. Хваліце Пана, який узносить убогого, який подимає бідного з пилу і со сміття узносить убогого, каб посадить його з вельможами, з князями ягоного народа. Хваліце Пана, який узносить убогого. Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Умилованы,
Перш за ўсё, я заклікаю, каб прашэнні, малітвы, просьбы аб заступніцтве, падзякі ўзносіліся за ўсіх людзей, за каралёў і за ўсіх, хто мае ўладу, каб мы маглі весці спакойнае і ціхае жыццё ва ўсёй пабожнасці і годнасці. Гэта добра і прыемна ў вачах збаўцы нашага, Бога, які хоча, каб усе людзі былі збаўлены і дайшлі да пазнання праўды. Бо адзін Бог і адзін пасрэднік паміж Богам і людзьмі, чалавек Езус Хрыстус, які аддаў сябе самога на водкуп за ўсіх як сведчанне, абвешчанае ў адпаведную пару, дзеля чаго я прызначаны прапаведнікамі і апосталам, кажу праўду і не хлушу, і настаўнікам для язычнікаў у веры і праўдзе. Гэта Слова Божае. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Христос хоть был богатый, стал бедным для вас, каб вы збагаціліся ягоным убоствам. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. У той час казаў Езус сваім вучням: адзін багаты чалавек меў эканома, на якога данеслі яму, што растрачвае маёмасць яго. І, паклікаўшы яго, сказаў яму: што гэта я чую пра цябе? Зарабі справаздачу з кіравання свайго, бо ўжо не можаш быць эканомам. Тады эканом сказаў сам сабе: што мне рабіць, бо гаспадар мой адбірае ў мяне кіраўніцтва домам. Капаць не маю сілаў, жабраваць саромеюся. Ведаю, што зрабіць, каб людзі прынялі мяне ў дамы свае, калі адхілены буду ад кіраўніцтва домам. І, паклікаўшы кожнага паасобку, даўжнікоў свайго гаспадара, сказаў першаму: колькі ты павінен гаспадару майму? Той сказаў: 100 кадзяў алею. І сказаў яму: возьми сваю распіску, сядай хутчэй і напішы 50. Потым другому сказаў: а ты колькі павінен? Той сказаў: 100 кор пшаніцы. І сказаў яму: возьми сваю распіску і напішы 80. І пахваліў гаспадар несправядлівага эканома, што ён разумна ўчыніў, бо сыны гэтага веку мудрэйшыя за сыноў святла у адносінах да свайго пакалення. І я кажу вам, здабывайце сяброў сабе нікчэмнай мамоннай, каб, калі яна пра мяне, прынялі вас у вечныя шатры. Верны ў малым і ў вялікім верны, а несправядлівы ў малым несправядлівы і ў вялікім. Таму, калі вы ў нікчэмнай мамоне не былі верныя, хто даручыць вам сапраўднае? І калі ў чужым не былі верныя, хто дасць вам вашае? Ніякі слуга не можа служыць двум гаспадарам, бо ці аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе моцна трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне. Гэта слова Пана. Усе тры ўрыўкі, усе тры чытанні сённяшняй літургіі слова тычацца тэмы вернага кіравання. Яны нагадваюць нам, што мы сапраўдныя Божыя распарадчыкі і што Бог чакае ад нас вернага і разважлівага кіравання тым, што мы ад яго атрымліваем. Яны заклікаюць нас мудра выкарыстоўваць дадзеныя нам таленты і благаслаўленні. У першым чытанні з кнігі прарока Амоса гэты сацыяльны прарок
асуджае крывадушныя дзелавыя практыкі яўрэйскіх купцоў 8 стагоддзя да нараджэння Хрыста і нагадвае ізраільцянам і нам быць вернымі нашаму запавету з Богам справядлівасці. Мы запрошаны практыкаваць справядлівасць і міласэрнасць да ўсіх. Амос таксама папярэджвае нас не ставіць зарабленне грошай любой цаной у якасці мэты нашага жыцця. Сённяшні рэспансарыйны псальм, што ўсё ведушчы Бог, кажа пра тое, што ўсё ведушчы Бог клапоціцца пра бедных. У другім чытанні святы Павел просіць хрысціянаў, якія паходзілі з яўрэяў, клапаціцца таксама пра тое, каб да навукі Хрыста далучаліся язычнікі, каб ім прапаведваць добрую вестку і ўключаць у іх у свае заступніцкія малітвы. Прыпавесць з Евангелля, напэўна, пра гэтага эканома, напэўна, адна з самых складаных для інтэрпрэтацый, выклікае вельмі шмат дыскусій. Калі яе ўспрымаць павярхоўна, можна падумаць, што Езус прапаноўвае нам выбіраць шлях ашуканства і апраўдвае несумленнасць. Аднак тое разуменне супярэчыць Божаму аб'яўленню. Сённяшняя евангельская гісторыя распавядае нам пра крывадушнага, але кемлівага эканома і заклікае нас мудра і справядліва выкарыстоўваць нашыя даброты, час, таленты, здароўе і багацце, каб яны служылі нам у вечнасці. Можна сказаць, што гаспадар дому, калі хваліў эканома за яго рашэнне, чакаў, што эканом адумаецца і перадумае. Мы мудра выкарыстоўваем сваё зямное багацце, калі умерана трацім яго на свае патрэбы і калі любім і дапамагаем тым, хто ў нас ёсць. Таму што гэта тыя мэты, для якіх Бог дае нам свае благаслаўленні. Будзем памятаць навуку святога Яна Златавуснага, які казаў, вернасць у дробязях – гэта вялікія рэчы, і напамін святой Тэрэзы Калькуцкай, рабіце дробязі з вялікай любоўю. Мы страхуем свае дамы, свае машыны і сваё здароўе, але можам таксама застрагаваць сябе на момант нашай сустрэчы з Богам, калі станем перад ім у дзень апошняга суда. Што сапраўды важна будзе ў момант нашага асабістага суда, дык гэта тое, наколькі мудра мы выкарыстоўвалі свае благаслаўленні на працягу нашага жыцця з любоўю і шчодра дзелячыся з іншымі. Аднойчы пасля імшы міністрант падышоў да святара і сказаў: «Вы так прыгожа гаварылі пра апошні суд, што хочацца памерці. Але мы, напэўна, не імкнёмся памерці як мага хутчэй, а імкнёмся да гэтай смерці заўсёды быць гатовымі». Дацкі філосаф Сёрэн Кierкегор аднойчы расказаў гісторыю пра выдуманую краіну, дзе жылі толькі адныя качкі. І ў нядзелю гэтыя качкі прыйшлі ў касцёл, перавальваючыся з нагі на нагу, перавальваючыся на свае лаўкі і сядаючы. І потым увайшоў святар, які заняў сваё месца за амбонай, адкрыў качыную Біблію і прачытаў: «Качкі, у вас ёсць крылы, а з крыламі вы можаце лётаць, як арлы. Вы можаце ўзляцець у неба. Качкі, у вас ёсць крылы». Усе яны закрычалі «Амен». І ўсе яны пайшлі дадому ізноў перавальваючыся. Ніхто не паляцеў і нават не спрабаваў. У гэтай маленькай байцы занадта шмат праўды. Выкарыстоўваючы пра прыпавесць нягодніка эканома ў сённяшнім Евангеллі, Езус заклікае нас зразумець, што дзецям святла трэба перастаць перавальвацца. Нам пара ўзляцець
мудра выкарыстоўваючы дадзеныя нам Богам таленты і благаслаўленні дзеля дабрабыту іншых, тым самым праслаўляючы Бога, каб у канцы жыцця мы маглі пачуць: «Слуга добры і верны, увайдзі у радасць Пана майго. Амен». Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога. Да нашага нябеснага Айца праз пасрэдніцтва Яго ўмілаванага Сына узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святога Айца, каб яго аўтарытэт быў моцнаю падтрымкаю для людзей, якія шукаюць праўду. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў нашай краіны, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і дабра. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шукаюць праўды, каб яны знайшлі яе ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Хрысце, які благаславіў іх сужанства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад айчынай, яны не забываліся пра свае рэлігійныя абавязкі. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных у імя Пана, каб наша вера ўсё больш умацоўвалася і прыносіла трывалы і прыгожы плён. Цябе просім. Молімся за душы памерлых, якія церпяць у чыстцы, за душы памерлых сям'і Рослік, Янкоўскіх, Дзем'янка, Рашко, Галец, Аніськовіч, Босых, за памерлага Святаслава Валадзько, за памерлага Красоўскага Васілія, за памерлага Івана Янкоўскага, за душы, якія церпяць у чыстцы, за Марту Барташевіч, усіх памерлых сем'яў Барташевіч, за Анатолія, Ядзвігу, Феліцыяна, Владзіміра, Івана, Марыю, Галіну, Фёдора, Людмілу, Яўгенія, Анну і Андрэя. Просім, каб Бог прыбачыў ім іхнія правіны і прыняў да вечнага супакою ў небе. Цябе просім. Добры Божа, выслухай нашыя малітвы праз Хрыста, Пана нашага.
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец усемогутный. Милосердный Боже, ласкаво прими дары своего люду и ученика по наисвятейшем сакраменте мы отрымали ласки, яких сыновним довером прагнем. Праз Христа, Пана нашего, Пан з вами, угору серце, подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча ўсемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Паннай Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разом з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Лозанна на вершинях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Лозанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, ўзяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего престя. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе,
каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча, усемагутны, у еднасці Духа Святога, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, осмельваемся казаць. Ойча наш, который усю небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искусу, али избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні наše, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам, просім, не зважай на грахі наše, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце ближняму знак супакою». Баранку Божий, який береш на себе враги світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе враги світу, змилуйся над нами. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру ягоную.
крови, лоснем измолзая прочу зли, Бог моя сила, я не один. Молимся. Боже наш Ойче, заўсёды падтрымлівай Тваю і дапамогаю тых, каго ўзмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцам, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Святы Архангеле Михайле, Сядьте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, мы зараз якраз молились молитву до святого Архангела Михала. Знаходимся у тракте у часе новенны до святого Архангела Михала. Это, наверное, триває до 28-го. 28-го припадає у наступную неделю, а 29-го припадає свято святого Михала Архангела, покровителя нашей митрополии Минско-Могилевской, а так само святых архангелов Габриэля и Рафала. Будем святкаваць гэтае свято, просить Бога и просить заступництва архангелов над нами. Молимся мы новенну каждый раз, альбо перед святой мшой, альбо после святой мши в будний день. Сегодня мы молились из рана святую новенну перед мшою на 11 годин. Стараемся так само дома помолиться новенну. Есть магчимость, есть в этих книжечках, які до святого Михала Архангела. Там есть шмат цікавых молитваў, якія, бо что такое молитовник? Молитовник – это таки допоможник нам до молитвы. Все равно молитва наша плыве з сердца, а это допоможник, як правильно, что правильно, думка правильно выказаная. Але мы цвічимся так само и своими словами єднаться з Богом, и перш за все читанием Святого Писания. Это допомагає нам поєднатися з Богом. Про це якраз сьогоднішнє читання було, сьогоднішня тема літургії було. Головна мета на перше місце справи Божої треба поставити у своїм житті. Поважані, 4 кастрычніка адбудзецца ружанцовы кангрэс у Магілёве. Вельмі добра, калі з нашай парафіі паехалі б аніматары ўсіх ружанцовых колаў. Можа, і таксама будучай ружы святого Яна Павла II, можа, хтосьці не зможа паехаць, напэўна, бо па ўзросту ці яшчэ як-небудзь, але, можна дэлегата нейкага. Можна аўтобус заказаць, такі мікрааўтобус. Конечно, если б насабіралася на велькі аўтобус, 50 чалавек, было бы карысна паслухаць і пабыць на гэтым кангрэсе ружанцовым. Будзе цікавыя тэмы гэтага кангрэса, і не ведаю, вы павесілі, там на тэмы вісяць на дошцы аб'яў, хто цікавіцца можа, але ружанцовыя колы я вас прашу, каб хоць адзін дэлегат быў, хто, можа, жадае 2 чалавека з іншых, з легіёна Марыі, таксама было бы добра паехаць, бо малітва ружанцова гэта мае вялікую моц, вялікую сілу ў нас. 4 кастрычніка. І нам трэба на працягу гэтага тыдня неяк запісацца, каб уже ведаць, трэба падаць колькасць удзельнікаў з нашай парафіі. Таксама заахвочваю вас усіх купляць нумар часопіса Аве Марыя апошні. Цікаўцеся, калі ласка, навінамі пра касцёл каталіцкі ў Беларусі, але таксама рознымі духоўнымі разважаннямі. У аўторак у нас будзе ўспамін святога айца Піо з Петральчино, які даволі знаны святы капуцына. Будем молиться праз яго заступніцтва ў гэты дзень. У 27-го, у суботу, успамін святога Вінцэнта де Поля, святара.
Святая імша ў наступную нядзелю будзе ў нас у касцёле, як заўсёды. У 9 гадзін будзе ў Ацэдзе, у 11 гадзін будзе у нас у Стоўбцах, 13 гадзін Новы Свержань, у 16 гадзін будзе у Жацерава і у 18 гадзін будзе ў Новым Свержні. Запрашаю на ўрачыстасці святой імшы, бо нядзельная святая імша гэта, і кажуць, стрыжань такі тыдня жыцця кожнага хрысціяніна. Гэта таксама павінна быць. На кожны дзень святыя імшы ў нас ёсць расклад, а таксама расклад штодзённых святых імшаў ёсць на нашай старонцы у Вайберы. Калі ласка, записывайцеся быць удзельнікамі гэтай старонкі Вайбера, бо гэта ўсе навіны з касцёла, і заўсёды не трэба пытацца, што калі ёсць імша, дзе званіць, але заўсёды у каго ёсць сёння даступныя тэлефоны, даступная група Вайбера, і гэта ўсё можна вельмі лёгка даведвацца. Я хачу таксама падзякаваць вам за вашыя ахвяраванні на патрэбы парафіі. Паважаныя, вельмі важна, мы зараз збіралі і збіраем сродкі на духавы арган у наш касцёл. Духавы арган – гэта той сапраўдны арган з трубамі. Мы закупілі гэты арган, трэба яшчэ так троху сабраць сродкаў, каб разлічыцца. Кошт гэтага аргана, ён быўшы ў ўжыванню, то есть быўшы ў патрабленні, але вельмі добры стан, не трэба яго рамантаваць, ён вельмі добрага стану. Сам кошт, ён вельмі дарагія арганы, увогуле як інструмент, асабліва духавыя арганы. Але нас папрасілі 25 000 еўра за гэты арган, і майстар, які разабраў ужо гэты арган, папрасіў 13 000 еўра, і які потом пазней сабярэ тут у Стоўбцах нам гэты арган. Гэта вось даволі каштоўнае, конечно, мерапрыемства. Нашыя парафіяне ўжо за гэты час сабралі больш як 45, можа і сённяшнім днём каля 50 000 беларускіх рублёў. Гэта ўжо так значная сума. Мы часткова разлічыліся з майстрам, які разбіраў арган, разлічыліся часткова за арган. Конечно, там нам заплацілі, але мы павінны все равно ўсю суму аддаць. Я яшчэ таксама прашу іншых ахвярадаўцаў, звярнуўся да шмат каго з просьбамі, якія таксама абяцалі дапамагчы нам у гэтай справе аргана. Это будзе даволі так прыгожае мерапрыемства для нашага касцёла. Арган у нас быў у касцёле калісьці ў старым, але яго разабралі яшчэ ў канцы 19 стагоддзя, калі касцёл перарабілі на царкву. На жаль, інструменты тоже разбіралі, не прымалі гэтыя інструменты, як кажуць, хаця гэтыя інструменты вельмі каштоўныя, дарагія. Гэта адзін з самых каштоўных інструментаў. Але заўсёды яшчэ Уладыслаў Сыракомля у сярэдзіне 19 стагоддзя апісвае новасвержанскі арган, гаворыць так. У новасвержанскім касцёле, ён не быў, кстати, новасвержанскі касцёл не быў атынкованы, не быў штукатураны снаружи, ён апісвае, што ён быў з чырвонай цэглы, не быў тынкаваны, пол драўляны быў, тады яшчэ ён так піша, што і там, гаворыць, на горах быў такі пісклявы арган, які граў ужо вельмі дрэбна, але пішчаў так. Там быў арганіст стары, так, троху. Я прачытаў гэтых падарожжа па Нёману, па Уладыслава Сыракомлі. Даволі цікавы такі чалавек, і цяпер вось началі цікава інтарэсавацца гэтым чалавекам. Ён, аказваецца, тут і недалёка, Жукаў Барок, і тут вось жыў не так далёка, а ў Марахачоўшчыне, сколькі жыў, гэта ўсё тут, так як кажуць, у нас з-пад боку нам ось той крыж, фігура гэтага крыжа, і кажуць, можа, Сыракомля там бачыў яго яшчэ з этой самай Галаімаўшчыны, вот, з Галаімаўшчыны, да. Ну вось, гэта што тычыць аргана, буду вельмі ўдзячны, няхай пан Бог вам благаслаўляе за ўсё, сцеражэ.
калі хто мае там нейкіх такіх людзей ці фірмы, якім можна напісаць пісемцо, каб яны нам дапамаглі набываць гэты арган, бо гэта такая сума даволі значная. Калі мы яшчэ на еўра гаворым, да неяк выглядае так сабе, а калі на беларускія рублі перавядзем, там адразу уже больш за 100 000 перавальвае, да. Поэтому, калі хто знае, якіх я напишу абавязкова пісьмо. Так. Ну і мы таксама далей прадаўжаем сваімі уласнымі сіламі. Мы все ж таки на нашем старой костеле реализовали одну мару. Валера нам закончил будовать этот суфит, скляпение у нашем подвале каплицы, якое разбурылася, калі мы его откапывали, бо, конечно, час не пашкадаваў яго, але мы его збудовали так, як і было, один у один, то есть из цеглы. Плакали там, ходили все, не знали, якую цену назначить, ходили там, руки ксяндзу выкручивали, это, я думал, без штанов оставить калі-нибудь там, такие цены задавали. А тут спокойно свои парафьяне зрабили, як потреба з древа, да, за месяц зрабили, 2 месяца прошло, але мы никуда не спешали, все зрабили, так само, як гэты костёл, все. Фирмы руки выкручивали, а мы невеликими силами раз потынковали, поштукатурили, подлогу положили, где-то трошечки ускорили варианты, где-то уменьшили процессы, але ёсць, стоит. И вельми добра зроблена, надейно зроблена. Знаете, что не так, так есть хоть за кем бегать, говорить, он это не так зробил, иди переробливай. Поэтому это вельми важно. А те, что вот там мазнули, утекли, и догоняй их потом по всей Беларуси, на мало по Беларуси уже по всем свете. Поэтому дякую вам, параважаныя парафіяне, як я говорил, збудовали костел и набудем орган, это будет 100%, набудем орган и все будет у нас як добро. Так, поэтому потихоньку працуем, обновляем, сколько Бог даст здоровья, сколько Бог даст силы. Поэтому молим и просим и дякуем Богу за все. Примите Божие благословение. Pan z wami. Niechaj was błogosławić i sтеража всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Фабияне наш чудотворца, стал причиной оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от греха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал причиной оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от греха бережи. Фабияне наш чудотворца, стал причиной оборонца, нам шлях спаления покажи, край наш от греха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданним служенням поширали сярод братов і сестер познання ім'я Твоєго святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. А дари ласка й хвали алтара слугу Твоєго, отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа. Праз Христа Пана нашого. Амин. Ангел панский свистал Панне Марии, и зачала от Духа Святого,
теперь и в хвилину смерти нашей. Амен. А слово сталось телом и поселилось меж нами. Витай, Мария, полная ласки, а с тобою благословленная ты женщинами, и благословленный плод лоня твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вечный odpoczynek дай Pani, a światło wieczne niechaj im świecić. Вечный odpoczynek дай Pani, a światło wieczne niechaj im świecić. Вечный odpoczynek дай Pani, a światło wieczne niechaj im świecić. Niechaj odpoczywaють у спокої. Аминь. Ты что, не хочешь? Ну, в смысле, если вот собирать каких-нибудь старших девчонок, если к ним поехать, ну, петь, что